На Белсаце навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Выехаць або зарэгістраваць аўта для ўдзелу ў дарожным руху Латвіі. Латышскі сейм прыняў у другім чытанні папраўкі ў закон, якія забараняюць знаходжанне на тэрыторыі краіны транспартных сродкаў з беларускай рэгістрацыяй. Гэтак уласнікі аўтаў з беларускімі нумарамі маюць час да 31 кастрычніка. Калі да гэтага тэрміну транспартнага сродку не перарэгіструюць або не вывезуць, яго могуць сканфіскаваць. У лістападзе аўты з Беларусі змогуць заехаць у Латвію для аднаразовага перасячэння тэрыторыі краіны транзітам. Выключэнні зрабілі для транспарту дыпламатычных і консульскіх службаў. Вялікая Брытанія дазволіла ўкраіне выкарыстоўваць ракеты Storm Shadow для ўдараў па цэлях у Расіі. Пра гэта паведаміла выданне The Guardian са спасылкай на крыніцы ў брытанскім урадзе. Публікацыя ў The Guardian была прысвечаная візіту дзяржсакратара США Энтані Блінкена і старшыні МЗС Вялікай Брытаніі Дэвіда Лэмі ва ўкраінскую сталіцу напярэдадні. Там замежныя палітыкі сустрэліся з прэзідэнтам Украіны Уладзімірам Зяленскім для абмеркавання ўдараў дальнабойнай заходняй зброі па расійскай тэрыторыі. У Беларусі стартаваў запуск відэахостынгу «Відэабел». Чыноўнікі называюць яго беларускім аналагам YouTube. Сервіс акумулюе прапагандысцкі контент дзяржаўных медыяў, тэлевізійныя праграмы і іх урыўкі, інтэрв'ю, спецпраекты, стрымы. Магчымасці упадабаць матэрыял ці паставіць адмоўную ацэнку няма. Не дае праекты опцыі запампоўваць на хостынгу уласныя відэа карыстальнікаў. Смуга і пах гару. Дым ад пажараў у лясах і на балотах перанёсся ў Менск. Гэтак змяненне стану паветра ў сталіцы пракаментавалі ў Белгідрамеце. Сіноптыкі абяцаюць, што неўзабаве ў краіне пройдуць дажджы і сітуацыя палепшыцца. Да праблемы спрычынілася доўгатэрміновая адсутнасць ападкаў. Іх у сталіцы з пачатку верасня выпаў 1% ад нормы. Змену франтальных падзелаў абяцаюць ужо сёння і ў пятніцу. Аднак на ўсходзе краіны дэфіцыт ападкаў і пажаранебяспечная сітуацыя захаваюцца. Паводле звестак гомельскага ўправлення МНС, станам на сённяшнюю раніцу пажар на плошчы 14,5 гектараў у палескім запаведніку ў Хойніцкім раёне, што загарэўся учора, не ліквідавалі. Смяротнае ДТЗ. У Менску на праспекце Машэрава аўтамабіль маркі «Форд» збіў самакатніка. Пацярпелы памёр на месцы ад атрыманых траўмаў. Пра гэта паведаміла сталічная ДАІ. Інцыдэнт адбыўся ад 4:25 раніцы. Са словаў кіроўцы легкавіка, самакатнік перасекаў праезную частку на забаронены сігнал светлафору. У ДАІ адзначылі, што ДТЗ адбылося на нерэгуляваным пешаходным пераходзе. Загінуламу самакатніку было 24 гады. За распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў судзілі прадстаўніка праўладнага гомельскага прафсаюзу. Пра гэта даведаліся праваабаронцы «Вясны». Супраць Мікалая Талейкі разглядалі адміністратыўную справу ў судзе Добрыцкага раёну. Вынікі паседжання пакуль невядомыя. Мікалай Талейка ўзначальвае гомельскі прафсаюз работнікаў гандлю спажывецкай кааперацыі і прадпрымальніцтва. Гэта другі выпадак, калі за распаўсюд гэтак званых экстрэмісцкіх матэрыялаў прыцягваюць кіраўніка праўладнага прафсаюзу. Летась у снежні судзілі Тацяну Хацкову, старшыню беларускага прафсаюзу банкаўскіх і фінансавых работнікаў Гомельшчыны. Яна адбыла 15 дзён арышту, пасля чаго жанчыну звольнілі з працы. Можа выклікаць неўралагічныя хваробы і паражэнне мозгу. У Кітаі выявілі новы вірус, што перадаецца чалавеку праз укусы кляшчоў. Англійскія навукоўцы назвалі яго WELV, або балотным вірусам, паводле асяроддзя пражывання кляшчоў. Сімптомы – ліхаманка, галаўны боль ці галавакружэнне, боль у спіне, млоснасць і ваніты, дыярэя. Лабараторныя даследаванні на мышах пацвердзілі тэорыю, што балотны вірус здольны выклікаць неўралагічныя ускладненні. Першы выпадак заражэння чалавека гэтым вірусам зафіксавалі ў 2019. Аналіз крыві працаўнікоў лясных гаспадарак паказаў, што з 640 асоб у 12 ёсць антицелы да віруса. Гэта сведчыць пра перанесеную раней інфекцыю. Тэставанне сотняў пацыентаў кітайскіх клінік выявілі 20 інфікаваных. Пікап ад беларускай дыяспары ў Бельгіі полку Каліноўскага асабіста прывёз бельгійскі прынц. Дзеля гэтага ва ўкраінскім горадзе Збараж Тэрнопольскай вобласці зладзілі ўрачыстасць у гарадскім замку. Беларусы Бельгіі і грамадская арганізацыя украінскага хірурга «Місія Ігора Вітэнкі» набылі каліноўцам пікап «Нісан Навара» і FPV-дроны. Прынц Мішэль Дэлінь у рамках гуманітарнай місіі упершыню пабываў ва ўкраіне. Гэта ўжо другая перадача дапамогі беларускім ваярам ад неўрадавай ініцыятывы з Бельгіі.
Гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве о 20-й. Заставайцеся з Белсатам.